Вітаю, дорогие сябры! Сёння паговорым з вами пра вусень, адну з асноўных катэгорыяў кітайскай філасофіі, пяцікампанентную структуру, якая прадвызначае асноўныя параметры светабудовы. У прынцыпе, аналогіі гэтым 5 першым элементам можна знайсці і ў іншых старажытных філасофіях, аднак мы сёння засяродзімся менавіта на кітайскіх. Па-першае, пералічым іх. Гэта хо, агонь, шуэй, зямля, му, дрэва, цінь, метал і ту, зямля. Так, гэтыя 5 асноўных элементаў, яны прадвызначаюць усе ўзаемадзеянні ўсіх прадметаў і ўсіх з'яваў на свеце. І, адпаведна, гэтыя 5 асноўных элементаў уключаныя ў 2 цыклічных узаемадзеяння, ўзаеманараджэння і ўзаемапераадольвання. Якім чынам адзін элемент нараджае іншы. Лічыцца, што дрэва нараджае агонь, калі вось кавалачкі дрэва церуцца, так адно аб адно нараджаецца агонь. Агонь нараджае зямлю, уласна, з попела з'яўляецца зямля. Зямля ў сваіх глыбінях нараджае метал. Метал нараджае ваду. Дарэчы, я не ведаю, якім чынам. Напішыце свае здагадкі ў каментарах. І вада, адпаведна, насычае карані дрэва і нараджае дрэва. Якім чынам элементы пераадольваюць адно адно? Лічыцца, што дрэва сваімі каранямі разбурае зямлю. Зямля разбурае, пераадольвае ваду, таму што яна яе паглынае. Адпаведна, вада пераадольвае агонь, гасіць, так, загашае. Агонь пераадольвае метал, плавіць, і метал пераадольвае дрэва, рэжа дрэва. Так, вы можаце на гэтай выяве пабачыць вось гэтыя, лініі ўзаемадзеяння. Вядомы нам усім добра старажытны філосаф Канфуцый звязаў гэтыя 5 першых элементаў з такімі значнымі чалавечымі дабрадзейнасцямі, як справядлівасць, як міласэрнасць, як сумленнасць, ветлівасць і мудрасць. Ён звязаў з дрэвам міласэрнасць, з металам справядлівасць, звязаў ветлівасць з вадою, мудрасць з агнём і, адпаведна, з зямлёю сумленнасць. Калі вам, сябры, цікава даведацца пра гэтую тэму ўсім падрабязней, пішыце, калі ласка, ў каментарах, а мы з вамі пабачымся ў наступных відэа.